Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова, а абмяркоўваць тое, што адбываецца ў літаратурным жыцці і ў гістарычным, можа быць, у даследчыцкім жыцці нашай краіны, мы працягнем з маім госцем, даследчыкам, найперш даследчыкам гісторыі полацкага княства Сергеем Тарасавым, які нарэшце выдаў кнігу ўсяго свайго жыцця, як ён гэта сказаў. Спадар Сергей, вам слово. Па-першае, прывітанне. Добрый день, конечно. І вам слово. Што гэта за кніга? Назва і чаму ўсяго жыцця? Па-першае, вось гэтая кніга. Ефросинья, Офросинья, Афросинья полацкая, яе час, яе крыж. Она вельмі цікава глядзіцца у такім выглядзе, калі разгарнуць эту кніжку. Тут той выпадак, калі кніжка аўтарская цалкам, і нават часткова дызайн таксама мой. Усяго жыцця, это не я сказаў, это ўжо, так сказать, калегі, пісьменнікі. Добра, а тады я ж думаю, яны не беспадстаўна так сказалі. Можа, колькі гадоў вы працавалі над гэтай працай? Вы разумееце, з аднаго боку, калі браць фізічна, для мяне это было незвычайна доўга. Звычайныя кнігі пішу, максимум год, часам бывало, што і за месяц пісаў кнігі. Это я пісаў 2,5 гады. Калі за месяц, а гэта 2 гады, то можна сказаць, да. Але калі браць ужо, так сказать, па ўсяму жыццю, то явіць сабе, што ўпершыню я сутыкнуўся з полацкам Ефросіні у далёкім 75-м годзе. Таму можна лічыць, што гэтую кніжку я пісаў усё сваё жыццё, прынамсі, апошнія 45 гадоў. Это было давно, это моя першая археалагічная экспедыцыя. Я быў тады яшчэ школьнікам у 8 класе. І Георгій Васильевич Штыхаў, да якога я прыйшоў у Акадэмію навук, у школу юнага археолага, узяў мяне тады ў першую маю экспедыцыю. Мы якраз ехалі праз Полацак, ехалі на Рассоншчыну, а Полацак — это месца, якое Георгій Васильевич вельмі любіў. Ён напісаў некалькі кніг, прысвечаных Полацку, і, конечно, абмінуць Спасаўскі манастыр мы ніяк не маглі. А ў той час это все поўная разруха, запусценне. На дверах это цудоўнейшая храма Ефросіньевская 12 стагоддзя вісеў нейкі амбарны замок. Як я разумею, відаць, дырэктар тагачаснага полацкага музея просто нам адчыніў і пусціў туды зайсці. І тады я ўпершыню убачыў гэтыя фрэскі, я убачыў гэтыя лікі, я убачыў гэтыя твары, гэтыя вочы. І вось як вам сказаць, я ведаў, што это выявы не Ефросіні, але об Афросіні я ўжо тое сёе ведаў. І з таго часу, колькі б я не быў у Полацку, для мяне заўжды это такі нейкі рытуал зайсці ў Спаскі манастыр. А што тычыцца гэтай кнігі, да, яна сапраўды пісалася доўга таму, што, па-першае, мне трэба было ўсё як бы дасканала вывяраць, нягледзячы на тое, што кніжка навукова-папулярная, але тым не менш без нейкіх спасылак тут не абышлося. Хай мне калегі-навукоўцы даруюць, што яны не ўсе, бо тады аб'ём яе павялічыўся бы ўдвая гэтай кнігі. І трэба было неякім чынам, ведаеце, ўсё гэта пра сябе прапусціць. Чаму яна ўвогуле з'явілася? Я вам таксама патлумачу. Мне, як прафесійнаму археолагу, ведаеце, заўсёды не тое, што цікава, а заўсёды неяк так хвалюючы сутыкацца з гісторыяй. Я, бадай, адзін з немногіх людзей, які можа з гонарам сказаць, што я хадзіў па вуліцах, па якіх хадзіла Ефросінья Полацкая. Прычым не па вуліцах у сэнсе напрамку гэтых вуліц, а вось па тых драўляных, вымашчаных дрэвам вуліцах. Я заходзіў у тыя дамы, якія, магчыма, заходзіла яна. У тым ліку, магчыма, так сказаць, адкрытая мною велізарная майстэрня полацкага майстра. У фантазіях ці ў рэчаіснасці? Вось, Зміцер, справа ў тым, што гэта ў рэчаіснасці, это не фантазіі. Это не фантазіі. Археалогія ў дадзеным выпадку вельмі дакладная навука, таму што калі мы падымаем нейкі ашкалёпак, скажем, 12 стагоддзя, ніколі нельга сказаць, што это 10 ці 15-16, яны адрозніваюцца ў дадзеным выпадку. І гэтыя вуліцы, яны былі сапраўднымі. У 87-88 годзе падчас маіх раскопак у цэнтры Полацка на плошчы Свабоды
Вось, была знойдзена велічэзная майстэрня, 1100 квадратных метраў толькі трапіла ў раскоп, яна была значна большая, ну, як мінімум 1500, і гэта была цалкам сядзіба полацкага ювеліра, прычым заможнага ювеліра. І некаторыя рэчы і надпісы у тым ліку на касцях для гульні і на гаршчках L і LI мяне, так сказать, подвели на то, что я выдвинул такую гипотезу, что это была майстэрня Лазара Богшы. Тым больш, што яна існавала 2 стагоддзі, 12 і 13, то есть працавала цэлая сям'я. Вось. І таму, знаете, десятигоддзямі матэрыял уласны археалагічны, матэрыял, в некаторым сэнсе пісьмовы, мои артыкулы, кніжкі, прысвечаныя Всеславу Чарадзею, кніжкі, прысвечаныя Полацку увогуле, альбомы і так далей, розныя выступленні, яны мяне падзвіглі на тое, што назбіралася агромністая колькасць матэрыялаў, якія я просто палічыў, для сябе, скажем так, злачынным і немагчымым пакінуць толькі ў сваіх нейкіх шуфлядах, што трэба было ўсё ж таки это данесці да людзей. Я з некай, которая такой ганарлівасцю, конечно, кажу, што недобра, але больш, чым у гэтай кнізе аб Ефрасіні Полацкай няма нідзе. Добра, давайте тады пра кнігу, хаця ў мяне ёсць некалькі такіх агульных пытанняў, можа мы, калі застанецца час, закранем іх пазней. У вас адразу ідзе 3 варыянты напісання імя Ефрасіні. Так. Чаму? Яна сапраўды так нейкая, як прачытаеш, ці што, якія падставы? Я патлумачу. Традыцыйна мы яе называем Еўфрасіні, да? Дзе там з мяккім знакам, дзе без мяккага знака паміжзычнымі. Еўфрасіні, і так яна у нас ідзе ўсюды. Яна так называецца і ў Полацку, і ў манастыры, ва ўсіх кнігах, у жыцці, яна у нас усюды Еўфрасіня. Но нават на печатках, якія знаходзілі ў Новгарадзе і ў Кукінойсе, Кокнеса сённяшняе, вялікія такія здаровыя печаткі з выяваю святой Ефрасіні Александрійскай, да? Там ёсць варыянт такі: Господи, помази рабе сваёй Ефрасіні нарицаемай, да? Там усюды е. Вось 98 год, мои раскопки у Полацку, знаходится вислая маленькая печатка 2 сантиметра ў дыаметре, свинцовая, то есть печатки, якія вешаліся на документы, печатки, подкрэслю, вешаліся толькі на документы, где выява Спаса Христа и надпись «Господи, помази рабе». А далей не трапіў надпись, тому что, крышку, так сказать, скособучился это самое, оригинальный это самый штамп. И я подумал, что, что такое? Зразумела, что печатка жаночая, бо рабе, а не рабу. Господи, помази, это такая традыцыйная, тым больш для святароў, да, надпись. Я подумал, что эта печатка, відаць, за ўсё сестры Ефрасіні Еўдакія, якая засталася пасля таго, як Ефрасіні сышла ў Іерусалім, што гэта яе печатка. І тут праходзяць гады, і ў 2015 годзе сумесная археалагічная экспедыцыя Полацкага дзяржаўнага універсітэта і аддзела архітэктурнай археалогіі дзяржаўнага эрмітажа расійскага праводзяць раскопкі і знаходзяць такую самую печатку, абсалютна, але цалкам. І там написано: «Господи, помази рабе сваёй Ефрасіні». І тут, ведаеце, калі один кіраўнік з Санкт-Петербургского боку дасылае мне фото этой печатки, аверс и реверс, то есть тварны бок и адваротны, я бачу гэты надпіс, і мяне быццам бы, знаете, як маланкай прабіла. Я подумал: слухайте, братцы мои, коллеги, историки, археологи, слухайте, што ж вы 1000 разоў чытаючы надпіс на крыжы Ефрасіні, а ён вядомы, это надпіс, то есть ён прамалёўка гэтага надпісу ёсць, ёсць фотаздымкі, якія знайшоў маскоўскі даследчык Леонид Васильевич Алексеев, да? Фотаздымкі это пачатку, так сказать, другой паловы 19 стагоддзя. Што ж вы не звярталі ніколі ўвагі, што на крыжы Ефрасіні Полацкай двойчы написано Ефрасіні. Разумеете, Ефрасіні. Можа гэта такое, царкоўнае прамаўленне? Не, ні ў якім выпадку. Не царкоўнае это прамаўленне. Гэта такая
спецыфічная палаталізацыя, якая характэрна менавіта для нашых земляў. Я потым звязваўся з спецыялістамі, даследчыкамі, у тым ліку Тацяна Всеволодовна Рождественская, ёсць у нас такі выдатнейшы палеограф, яна жыве таксама у Санкт-Петербургу. Яна кажа, это вот тыповае для усходніх славян, наших, так сказать, беларускіх земляў. Ну, это як елень, напрыклад, да, і ў нашым варыянце олень. І тут памятаеце, ну, здаецца ж алені там і от окання гэтага у нас, ну, здаецца, няма. Ёсць таксама ёсць. Ну, разумееце, в чым справа? Надпіс на крыжы, ну, у вас ёсць сумненне, што гэты надпіс упершыню як бы напісала не сама Ефрасінь. Сама, я напісала сама. Памылкі тут быць, ну, не можа, яна выключана на 100% абсалютна. Памылкі майстра, які рабіў гэты надпіс, да, вось ён узяў і напісаў замест Ефрасіні Офрасіні, да, а яна не чытала или прочитала, не заўважыла. Можна такое допусціць? Ну, абсалютна немагчыма. Ну, як ёсць, так хай будзе. Да, хай будзе. А тут яшчэ і на печатцы напісала это самае Офрасіні, да, печаткі такія дзве, вось, ну, это выключана. Яна сама сябе называла Офрасінь, а по-беларуску, конечно, Афрасінь. Безумоўна, Афрасінь. Чаму так атрымалася? Я таксама тут адказваю на гэта пытанне, бо сам сабе іх задаю і сам сабе на гэта пытанне адказваю. Я больш чым упэўнены, што першасны варыянт жыцця Афрасіні пісалі не палачане. Пісалі то з удзелам палачану, але не палачане. Гэта звязана яшчэ з адной загадкай. Тут загадак багата, я на некаторыя з іх адказваю на гэтыя загадкі. Загадка таго, як яна вярталася у Полацак, ужо з Іерусаліма, ужо, так сказаць, у відзе мошчаў. Вось, як яна вярталася ў труне. Ну, зразумела, што там сітуацыя такая, што у 1170 годзе, да, 1187 годзе, пасля таго, як Іерусалім быў захоплены арабамі, там адбыўся масавы сыход хрысціянаў увогуле з Іерусаліма. І там цікава, што султан, это сам Аладдін, ён прапанаваў, маўляў, тыя, хто хочуць сысці, хай плоцяць генуэзскім купцам, там, я не памятаю, какие-то грошы, і гэтыя купцы мусяць абавязкова іх вывесці. У каго грошай няма, хай застаюцца і пойдуць у рабства. Я не кажу, што менавіта ў гэты год 1187 вывезлі яе на мошчы, але так ці іначай это адбылося ў канцы 12 стагоддзя. Мушу зазначыць, што вось таксама вот я тут спрабую рэканструяваць, ну, ўсё яе жыццё ад пачатку і, так сказать, да, ну, скажем так, да жыцця пасля смерці, да нашых дзён фактычна. Вось, справа ў тым, што пазней, як думаюць некаторыя даследчыкі, асабліва украінскія, яны лічаць, што маглі мошчы яе вывесці, скажем, там у 14-15 стагоддзі. Там сітуацыя была абсалютна неспрыяльная. Украина вся, Киевская Русь просто разбита, разгромлена монголо-татарами. Киев знищены под нуль. И просто, разумеете, просто вести не было куды. Это раз. По-другое, цяжка сабе уявіць, што нейкія кіева-печерскія монахи, якія раптам трапілі, так сказать, на святую зямлю, раптам наткнуліся на мошчы Афрасінь, якую яны бачылі ўсяго один раз, калі яна праездам праезжала праз Киев, так сказать, у Константинополь, вырашылі яе да сябе прывесці. Третье, вельмі цікавае. Уявіце сабе, так не уявіце, просто ведаеце, што прамога рэйсу Іерусалім-Кіев не існавала. Белавія не існавала, в прынцыпе не існавала. Весці яе па зямлі на нейкай арбе, ну, это фізічна немагчыма. Ну, можете сабе уявіць, чтобы яны давезлі ў труне у гэтай самай арбе. Яе вывозілі па вадзе. А па вадзе, ну, як, дарэчы, яна і прыходзіла ў Константинополь, таксама па вадзе. Вось. А па вадзе шляхі былі вельмі такія нескладаныя, скажем так. Па-перша, вельмі цікавыя таксама. Вось сёння мы бачым, як там лётаюць самалёты, ці не лётаюць, да? Но яны лётаюць на прасткі. Ну, зараз, крышку, так сказать, абцікаючы Беларусь, але ўсё ж такі на прасткі. А тады па мору на прасткі не хадзілі. Хадзілі так званым кабатажным плаваннем, то есть уздоўж берага, каб бераг было бачна. Вось, ну, з аднаго боку это небяспечна, наадварот, бяспечна, з другога боку это, ну, як бы, так сказать, зразумела, дасціпна, як можна было прайсці. І гэтыя шляхі былі просты.
з порту Яхве. Дарэчы, ад Иерусалима это досыць далёка, это каля там 30-50 кіламетраў, калі не памыляюся. Яны ішлі уздоўж, так сказать, пабярэжжа вот сённяшняй, так сказать, заходняй Турцыі, і яны шлях выводзіў у Константинополь, шлях выводзіў на Афон, і шлях выводзіў далей у Еўропу. Там маецца на ўвазе Грэцыя, Італія, Венецыя і так далее. І так вот такім чынам, на маю думку, яе мошчы ўпершыню трапілі менавіта на Афон. Чаму на Афон таксама патлумачу? Ну, за ўсё час існавання гэтай святой гары, якая на самай справе з'яўляецца паўвыспаю, туды не ступала нага ніводнай жанчыны. Нават візантыйская імператрыца, якая там прынесла свае дары ўзялі монахі, а самой сысці на бераг не далі. Але вось у выглядзе мошчаў жанчыны туды траплялі, і яны да сённяшняга дня там ляжаць. Чаму яшчэ на Афон? Таму што вот менавіта на Афоне грэцкія монахі ўпершыню пачалі пісаць жыцця. І ў тым ліку першае жыцця быў такі, значыць, монах Метафраст. Ён першы склаў спіс вот этих самых святых жыццей. У тым ліку і жыццё Ефрасіні Александрыйскай. Тым ліку Ефрасіні Александрыйскай. У яго потым была цэлая школа, якая перапісвала і так далей, і так далей. І вось возьмеце, тое, што выносілі этой мощи со святой зямлі прападобныя палачане, прымалі ўдзел, это бессумнеўна. Это абсолютно, так сказать, реально. Тым больш, што пасля знакамітай высылкі полацкіх князёў у 1128 годзе, 29-м, там розныя ёсць даты, вот, пасля высылцы нехта там застаўся. Палачане там засталіся. І, пэўна, яны, так сказать, сачылі, прыглядалі там за гэтымі мошчамі і так далей. І вось уявіць сабе карціну, калі вывозіцца гэтая труна, вывозіцца з гэтымі мошчамі, безумоўна, на Афон маглі зайсці толькі мужчыны. І тут ужо ў канцы 12 стагоддзя яе пачынаюць шанаваць як святую. Прычым это доказана. Расійская даследчыца ёсць такая Наталья Сярогіна, яшчэ даўно, в 80-х годах, выступаючы на канферэнцыі ў Полацку, якраз навуковая была такая гісторыя і археалогія полацкай зямлі, яна знайшла стихіры і каноны, прысвечаныя Ефрасіні арыгінала 12 стагоддзя. Вы разумееце, што хваласпевы просто так светскаму чалавеку не пішуцца і не пяюцца, а толькі калі чалавек узведзены ў ранг святой. І вось тут еще одна деталь. А географічная літаратура, то жыційная літаратура, яна такая досыць спецыфічная. Это не царкоўная літаратура, это не літаратура для такога светскага чытання, хаця і такая літаратура таксама была. Літаратура, якая апісвае жыццё святога, апісвае ягоныя цуды, якія ён робіць, як бы такое падсумаванне ягонай святасці. І яны, вот гэтыя жыційныя працы, кнігі, яны маюць пэўны такі канон апісальны. Што там у ім павінна прысутнічаць? Конечно, так сказать, дзяцінства, так сказать, святое жыццё, малітвы, само сабой, все такое. І у наших палачанаў такога вопыту просто не было. Таму што, калі не лічыць святога Торвальда, ну, ён не пад пытаннем, але ён быў прызнаны, так сказать, святым да 10 стагоддзя, мы не ведаем жыцця святога Торвальда. Вот. І таму у Полацка яго, відаць, не пісалі. А калі не пісалі, не было традыцыі напісання. І для гэтага павінны былі быць адмыслоўцы-монахі, якія ведалі, што такое жыццё. І такія адмыслоўцы на Афоне былі. І з Афонам, так сказать, сувязі, пачынаючы з 11 стагоддзя, у Кіева, я так мяркую, што і ў Полацка, таксама былі стабільныя. І вось, безумоўна, пад дыктоўку палачанаў, якія ведалі ўсё яе жыццё, якія ведалі ўсе перипетыі яе жыцця. Это афонскія монахі, грэкі, да, па сутнасці. Ну, там і болгары маглі быць, я думаю, што там хутчэй за ўсё, так сказать, болгары, грэкі, там все было пераплетена. Яны пішуць это яе жыццё. Потым яны яго перапісваюць, натуральна, да? Потым яны яго памнажаюць. Но імя Офрасінья яны не ведаюць. Нема ў Еўропе, вот я прагледзеў усё. Я прагледзеў іменнікі грэцкія, балгарскія, сербскія, усе астатнія. Нідзе нема Офрасіньі. Есть усюды
вариация от слова, от имя Ефросин. Ефросин и мужчинское имя, и Ефросинья, так само в разных вариантах, это жаночее имя. И натурально отбывается контаминация. Разумеете, яны пишут так, как им зразумела. Яны ведаюць Ефрасінію Александрыйскую, жыццё існуе Ефрасінія Александрыйская, яно шануецца, яна шануецца да сённяшняга дня, яны нават мошцы захаваліся. Вось. І такім чынам, вот недзе там наша Офрасінія ператвараецца ў Ефрасінію. І у якасці Ефрасіні яна ўжо трапляе сюды, так сказать, у Киева-Печерскую лавру, ну а потым 910 годзе да нас. Но на самом справе яна Фрасіння, а по-беларуску Афрасіння. І таму, калі пісаць по-беларуску, то пісаць Афрасіння. Я разумею, што это такі шлях вельмі доўгі, вельмі складаны, таму што наше мысленне, яно такое досыць традыцыйнае, да, і не так это лёгка будзе ўсё пераварыць. Але з цягам часу трэба вяртацца да праўды, да таго, як яна сябе называла сама. Апроч таго, што вы высветлілі праўду про сапраўднае напісанне імя Ефрасіні, Афрасіні. Якія яшчэ нечаканасці, сюрпрызы, сенсацыі пра жыццё ці там нейкую дзейнасць гэтай святой вы здолелі знайсці? Ну, тут на самой справе багата таких цікавых рэчаў. Ну, самую сенсацыйную. Ну, самую сенсацыйную я знайшоў у матэрыялах, ну, мне дапамаглі проста украінскія калегі. Я знайшоў у матэрыялах падрыхтоўкі пераносу мошчу з Киева-Печерскай лавры у Полацак. Дарэчы, кіеўляне супраціўляліся жахліва. Так не хацелі яе аддаваць, ну просто жах. Пакуль Мікалай II, вот імператор расійскі, не выдаў указ, які просто прадпісаў ім, так сказать, взять і аддаць. І там пачалася цэлая серыя мерапрыемстваў па падрыхтоўцы да перадачы, пераносу гэтых мошчаў. І ў тым ліку там ёсць апісанне, значит, было прынята рашэнне аб тым, што старую раку, то есть труну, в якой яна ляжала у дальніх пячорах, пакінуць у Киеве ў дальніх пячорах, а каб адправіць у Полацак, зрабіць новую труну. І вось там ёсць якраз апісанне памераў гэтай труны. Я вам скажу толькі адзін памер гэтай труны 910 года. Значит, даўжыня труны ракі Афрасіні у Киеве была 143 сантиметра. Даўжыня. Адняць таўшчыню дошак з галавы і з ног, і рост сапраўднай Афрасіні быў 137 сантиметров. Вот метр 37. Метр 37. Вот это... Возьмите рулетку и померяйте. Ну, не полинуйтесь. Я уяўляю, да. А наколькі, вы як археолог, можете сказаць, наколькі можна верыць сапраўды вось гэтым вылічэннем яе роста праз даўжыню труны першая, і наколькі гэта адпавядала тагачаснаму росту жыхароў Полачыны? Ой, ну, не верыць, у нас подставаў няма, да, колькі тыя труны, ну, я вам скажу так, што трунаў 12 стагоддзя я не знаходзіў, але вось 17 стагоддзя знаходзіў, і, дарэчы, знаходзіліся труны 12 стагоддзя ў Менску падчас раскопак Тарасенка на Менскім замчы на Свіслачы, да, то есть это вот сапраўды это адпавядае. Але рост, я вам скажу, што зусім невысокі. То есть сярэдні рост нармальнага чалавека у тыя часы быў, ну, прыблізна так, метр 60, да, ну, может быть, не более. Я чытаў, што тады людзі былі меншага ўсё ж такі росту, такі крыпышы, але меншага росту. Но мяне тут, ведаеце, што як бы не здзіўляе, а паражае нават, што у такім невялікім, невысокім, да, і, відаць, хударлявым цельцы быў неверагодна моцны дух. Ну, просто неверагодна моцна. Таму што вот яна ўсё сваё жыццё, яна сама спланавала. Яна ўсё зарабіла сама. Ну, вот уявіце сабе, ну, нарадзілася так афіцыйна, мы лічым, што недзе каля 1104 года яна нарадзілася, праз 3 гады пасля смерці Всеслава Чарадзея, а ў 12 гадоў яна ўжо пайшла ў манастыр. Прычым вот дзіва дзіўнае. Тут два такіх дзіва вялікіх. Па-першае, ніхто не чакаў, што яна пойдзе ў манастыр. Не тётка Романі, якая была ігумене гэтага манастыра, не хацела яе прымаць і не хацела яе пастрыгаць.
Яе бацькі нават не ведалі, што яна збіраецца ў гэты манастыр. У жыцці сказано, што яны прыходзіў бацька вось і плакаў, прасіў яе, так сказать, вярнуцца дадому. Но не гэта самае цікавае. А вот я перакладаючы вот нават на сённяшніх нашых дзетак. Вот уявіце сабе, яна мусіла, па-першае, яна мусіла ведаць, што такое манаства. Вот як вы думаете, там на часы Аргнеды, скажем, там манастыроў увогуле было толькі 3 і тыя мужчынскія, да? На часы Ефрасіні ў 12 стагоддзі ўжо 8 было на Кіеўскай Русі жаночых манастыроў. Але трэба было ведаць, што такое манаства. Трэба было ведаць канон, як стаць монахам. Як это не просто, это трэба было прайсці, па-першае, трэба было быць глыбокім вернікам, трэба было прайсці іспыт паслушэнства, да? Это трэба было умець чытаць, прычым я заўважу, што я вельмі сумняваюся, што жыццё Ефрасіні Александрійскай, яна ведала это жыццё Ефрасійскай, існавала якраз у гэтыя гады, скажем, там, недзе каля 1116-го, у Полацку, у перакладзе на балгарскую мову. Я падкрэсліваю на балгарскую, бо ўсе кнігі, якія прыходзілі да нас, яны прыходзілі ў перакладзе на старажытную балгарскую мову. Гэта не царкоўна-славянская, это не стараруская, это старабалгарская мова. А хутчэй за ўсё это жыццё было на грэцкай мове. То есть у 17 гадоў яна мусіла ўжо умець чытаць і па-грэцку, і на старабалгарскім, да? І павінна было ведаць, конечно, не толькі это жыццё, яна павінна была ведаць усе запаведы, і стары, і новы, яна мусіла ведаць усе Евангеліі, да? Яна мусіла, так сказать, спазнаваць сэнс таго, што там. І мало таго, нават яна ж падгадала вот сваё, так сказать, пастэжэнне па дні, якія згадывалася вот менавіта Ефрасіня Александрійская. Потому што яна, безумоўна, стала для яе патронкаю нябеснай, і так яна прайшла праз усё жыццё. Плюс да таго, яшчэ адно вельмі цікавая рэч, што яна у нас прынята лічыць, яна была ў манастыры, да? Манастыр, як я лічу, хутчэй за ўсё, ён знаходзіўся не ў Заслаўі, як некаторыя лічаць, бо немажліва сабе ўявіць, як дзяўчынка 12гадовая, каля 300 кіламетраў, так сказать, з Віцебска ці з Полацка бежыць у Заслаўе. Дарог просто не было. Як туды было прайсці? Тут і зараз-то не надта. Конечно, манастыр быў у Полацку, конечно, ён быў на верхнім замку. Хутчэй за ўсё, там ёсць такое месца, называецца Машна. Вот і згадваецца потым у 16-17 стагоддзях Машоначны манастыр. Яна з манастыра сыходзіць, просіцца, да, у епіскапа Іллі, просіцца пажыць у Галубцы, як пішацца ў жыцці, пры Сафійскім саборы, і там яна перапісвае кнігі, потым гэтыя кнігі прадае, а грошы раздае людзям. І вот у нас это традыцыйна ў галаве, што тут такого? Сидзіць, перапісвае кнігі, да, кніжку прадала, раздала грошы. А выяўляеце сабе, тэхналогія напісання этих самых кніг у 12 стагоддзі. Мало таго, што яны пішуцца не на паперы, папера з'яўляецца толькі ў 15-м, яна пішацца на пергамене, это апрацаваная скура, причым не звычайная, так сказать, скура, а это звычайна теляці, але чэрэва, так сказать, з брушна, што здымаецца. І каб напісаць адну толькі кнігу, скажем, там нейкую, умоўна кажучы, Евангелие, да, это трэба было, так сказать, забіць, приблизно 100 гэтых телятаў. Конечно, мясо не выкидали, но тым не менш, это вельмі много. По-другое, эту скуру трэба апрацаваць, каб на ёй можна было пісаць. Ее трэба было парезаць на аркушы, з гэтых аркушкаў складаліся сшыткі, а потым, як ішло пісанне, само пісанне, можете сабе ўявіць, не? У нас сёння на стол паклаў, сидзі і пішы сабе, да? А там стола не было. Быў нейкі куфар, скажем, на якім сядзелі, на ім же, дарэчы, і спалі на гэтым куфры. І трэба было, па-першае, разлінеяць гэты ліст, лінеечку, да? Там у стаўбцы, 1-2 стаўбцы, а потым просто сесці, пакласці на колено руку, на руку пакласці аркуш, і акінаць, это, конечно, перо было, хутчэй за ўсё, гусінае, дарэчы, лепшыя перкі лічыліся з правага, другое вялікае перо з правага крыла гуся. І трэба было па адной літарцы, паклаўшы просто на далонь, па адной літарцы устаўляць гэтыя словы.
написал 2 литерки, посунул, написал 2 литерки, посунул. Вот вы попробуйте посидеть хотя бы, хвилин 10-15 вот в таким положении, да, и у вас сразу заболит спина. Ну да, добрая такая иллюстрация силы воли и духу Ефросіні. Яшчэ один момент. Ці разабраліся вы ўрэшце рэштаў па выніку сваёй даследчай працы, дзе знаходзіцца крыж? Ну так. Хто яго у якую кішэню сабе прыхаваў? Я разобрался, тому и называется «Яе час, яе крыж». Я только адзінае, што вот усіх чытачоў, якія захочуць набыць эту кніжку, сёння она прадаецца ў Акадэмкнізе, сёння она прадаецца ў выдаўца Романа Цымберава, і яму вельмі ўдзячны за тое, што ён зрабіў, так сказать, вот эта кніжка. Я пишу на самом пачатку, што калі вы трымаеце кнігу ў руках, вам нішто не замінае адгарнуць апошнія раздзелы главы і пачытаць, дзе знаходзіцца крыж. Крыж жывы, ён ёсць. Яго бачылі нашыя, скажем так, людзі, умоўна кажучы. Я так сапраўды у свой час, там, ты 80-е, 90-е гады, таксама лічыў, што яго звезлі, скажем так, немцы, нацысты, да, што я дапускаў, што ён трапіў кудысьці там у Злучаныя Штаты Амерыкі, Адам Восіпович Мальдзіс падтрымліваў гэтую гіпотэзу. Но калі там праверылі, там нічога не знайшлі. Потым з'явілася такая версія, і ў мяне таксама, што, можа быць, от, калі яго эвакуавалі, да, то, што яго, так сказать, вывозілі архів з Магілёва, да, і у тым жа будынку, да, у пакоях браніраваных там ляжалі ўсе каштоўнасці музея Магілёўскага, у тым ліку і крыжа Фрасіні, вось, што маглі вывезці кудысьці, так сказать, далёка-далёка ў Расію. Нават была такая версія, што, можа быць, нацысты скралі з Магілёва, вывезлі ў Нямецчыну, а потым, калі, так сказать, савецкая армія, так сказать, дайшла до Берліна, і калі пачалася, так сказать, хваля рэстытуцыі, вяртання, да, вот этих каштоўнасцяў, маглі завесці у які-небудзь, умоўна кажучы, Угліч, да, там паклалі ў фонды, а паколькі гэта як бы не іх, ім не цікава, на это забыліся. Но пасля таго, як гадоў это уже 10 таму назад, у дзяржаўным эрмітажы у Санкт-Петербургу выявіліся крадзежы каштоўных артефактаў, у тым ліку залатых манет Рымскай імперыі, там яшчэ тое-сёе. Расіяне правялі ператрус усіх фондаў, усіх сваіх музеяў. Усіх. Яны праверылі, што дзе у каго лежыць, што у каго там дзе залічана і так далей. Разумеете, крыж Ефросіні — это, як вам сказать, это такая не толькі сакральная, музейная і унікальная рэч, аб якой ведаюць усе. Усе музейшчыкі аб гэтым ведаюць. І калі б ён недзе ўсплыў, мы б ведалі, што ён усплыў. А ён не ўсплыў. І пра што гэта сведчыць? Яго няма. А это сведчыць пра тое, што ў расійскіх музеях яго няма. Яго проста няма. І тут такое ўзнікла пытанне, такім ліку, дзе шукаць. Дзе шукаць. І я, так сказать, таксама быў пэўнай такой роспачы, не ведаючы на самай справе, дзе можна яго знайсці, пакуль мне абсалютна два незалежных паміж сабою чалавека, абсалютна незалежных, я нават не ведаюць адзін аднаго, сказали приблизно то же самое, одно и то же. Они сказали, что вы так носитесь, як дурни с писаной торбой за этим крыжем? Ляжить он, ляжить он, это самое, у Лавры, этой самой, у Подмосковья. Вось, лежить он там у рызніцы асабістай патрыаршы. Я тады задумаўся. І, знаете, апошняя кропка была, я так подумал, сапраўды, да, справа ў тым, што ўсё, што тычыцца царквы, што праваслаўнай, што каталіцкай, да, што Ватыкана, што патрыархіі, так сказать, маскоўская, это самая недаступная, самая закрытая інфармацыя увогуле для ўсіх. Ватыкан быццам бы яшчэ апошнія часы штосьці там пра свае фінансавыя справы адкрывае, маскоўская праваслаўная царква абсалютна нічога, абсалютна нічога. І трапіць у рызніцу, вот, скажем, іх некалькі ёсць, да, патрыаршых рызніц. Ёсць рызніца патрыаршая ў Маскве, у Крэмлі. Туды нават можна запісацца на экскурсію. А вось у Троіцка-Сергіевскім пасадзе
Вось. Туды трапіць увогуле немажліва. Туды можна трапіць толькі з дазволу маскоўскага патрыарха. І вось калі адзін чалавек мне сказаў, што бачылі там глядзелі ўзоры слуцкіх паясоў, таму што вядома, як слуцкія паясы выкарыстоўваліся ў рызах праваслаўных іерархаў, да? І калі там праходзілі глядзець да паясы, адзін таварыш убачыў крыж, кажа: ой, дык это ж наш крыж Ефрасіні Полацк. Мы сказали: что ваш? Это асабістая святыня маскоўскага патрыарха. Ось. Таким чынам. І вы знаете, вот все было б, як бы сказать, вот под пытаннем. З той серыі спаслацца на гэтых людзей я не маю права і не магу, потому что слова не дакумент, яго нікуды не прышыеш. Но калі робілась копія, это неправильно называть копія, мы придумали назву «Вобраз крыжа Ефрасіні Полацкай», вот той самый, які рабіў майстар Кузьміч з Берасці, да? Был бы час, я бы рассказал, откуда это все взялось, потому что идея стварить вот эту копию – это моя идея. Я падчас першага з'езду беларусаў свету блізкага замежжа ў 92-м годзе, я ее подкинул одному бізнесоўцу из Сургута, а ён потым вынес ужо на паседжанне, так сказать, з'езда, і там прынялі рэзалюцыі, і у Владимира Орлова, які напісаў кніжку «Жыватворны сімвал бацькаўшчыны», гэта ёсць, а рэзалюцыя гэта таксама ёсць. Вось. Справа не ў гэтым. А справа тым, што от калі Кузьміч працаваў над сваім крыжам, праца не адразу пайшла, там прайшло амаль 4 гады, пакуль вот фізічна ён пачаў займацца, там што грошай просто не было. У згуртаванні беларусаў свету просто элементарна на это не было грошай. Потым грошы з'явіліся, таму што далучылася дзяржава, вось, у асобе прэзідэнта, таму што владыка Філарет хадзіў да Александра Лукашэнкі з гэтай ідэі, той падтрымаў. І падзялілася, значыць, хто адказвае за золата, хто адказвае за працу, хто адказвае за ахову этого Кузьміча. Владимир Орлов адказваў за напісанне кнігі аб крыжы, як ён аднаўляўся, ствараўся. А мой сябар Віктор Шевелевіч, рэжысёр беларускага тэлебачання, быў адказаны за здымкі дакументальнага фільма пра тое, як гэты крыж рабіўся. І справа тым, што это быў той рэдкі выпадак, калі за 20 гадоў сяброўства з Віктором Васильевичем амаль усе сцэнарыі да ягоных карцін пісаў я. Але тут сцэнарый быў не мой. І таму, так сказать, я не прымаў удзел у працэсе здымак, і неяк так фільм не надта цалкам глядзеў. І вось аднойчы на Беларусь-3 на нашым канале запускаюць гэты фільм. Да? Я падумаў, дай-ка хоць адзін раз посижу ды погляжу гэты фільм, потому что я там присутнічаю на этих паседжаннях и все астатніе, дай погляжу цалкам. И тут я гляжу этот фильм и вачам своим не веру. Это всем при тым, что у меня была ВХСная кассета с этим фильмом, подорванная Виктором Васильевичем. Вот. И я, так сказать, вачам своим не веру. Владыка Філарет у своей хатней домовой царкве, тут у Менску, вось, стоячы перад крыжам, які зрабіў майстар Кузьміч, расказвае, што ў ім ляжыць у новым крыжы. Разумееце, в чым там как бы пытанне было? Справа тым, што былі дакладныя фотаздымкі сапраўднага крыжа. Вось, правда, яны пралічыліся крышку з памерамі, это можа не так істотна, хаця сакральнасць у такім выпадку таксама у новым крыжы як бы не аднавілася, не адрадзілася. Вельмі складана было рабіць эмалі, самае складанае. Не проста было Кузьмічу зрабіць гэты надпіс, таму што надпіс выбіваўся пуансонамі, да, па срэбру, просто выбіваўся малаточкам. То есть на кожную літару быў свой такі пуансончык. І сам Мікола расказваў, што ён палічыў алфавіт. Взяў, зрабіў алфавіт гэтых самых на пуансонах, пачынаў выбіваць, як оно слово там ідзе, потым параўноўвае, а не супадае. Літары розныя. І потым толькі ён дацяміў, што Лазар Бокша карыстаўся не адным наборам, а яго было як мінімум 4, а то і 5 набораў гэтых самых літар. Ці, скажем, з розных набораў гэтай самай літары. Не это было самае складанае. А сам Філарет, у прамым, як бы не ў эфіры, а ў кіно, кажа, што знайшлі амаль усе святыні, якія там ляжалі, да? І знайшлі, так сказать, кавалак ад гроба Гасподня, кавалачак ад гроба Багародзіцы. І мошчы святого Пантелеймана знайшлі. Іх, дарэчы, багата. Знайшлі фрагмент крові святого Стэфана знайшлі. То есть это ўсё знайшлі. Адзінае пытанне было, адзінае пытанне.
нідзе не мог знайсці кроў Христова. А ў самым версе крыжа, мы сказали так, яго разгарнуць, вот тут вот, у самым версе крыжа тут написано кроў Христова, і тут была кроў Христова. І сам Філарет кажа, звяртаўся да ўсіх іерархаў, і праваслаўнай, і каталіцкай царквы. Усё, што хочаш, можна знайсці, а вот кроў Христовай, няма нідзе. І тут далей ён расказвае. І вось аднойчы, вот я цитую яго, потому что по великому рахунку это документ. И вось аднойчы я был у ризницы патріарха в этой самой Троице-Сергиевской, так сказать, лавры у посаде. Ось, и убачу дошчычку, якая недавно поступила з музея. Ну, это уже фантастика. У церкву з музея. Ничто в России не передаецца. Это забаронено законодаўством, у принципе. Но тым не менш, ён кажа, убачыў дошчычку, і на дошчычцы написано «Кроў Христова», і маленькая такая кропачка, бурая, тёмненькая. І ён з дазволу асабіста маскоўскага патріарха, тады это быў Кірыл, ось, і дазволу захавальніка гэтай різніцы, і ён адкалупнуў, ён так і сказаў, адкалупнуў вот гэтую кропельку і перанес яе вот на нова створаны крыж. У меня вельмі простае пытанне. Калі гэта кроў Хрыста, да, сумнявацца не трэба, потому что сапраўды яна павінна быць на дошчыцы, так сказать, на фрагменте крыжа. Колькі вы ведаеце увогуле ў свеце дошчычак з кроўю Хрыста? Я ведаю толькі адну. Это крыж Афрасіні Полацкай. Больш нідзе няма. Фрагменты крыжа, да. Дрэва, да, Господня, да. И оно трапляется. И оно пачало, так сказать, еще, як бы, так сказать, калі можно так сказать, раздаваться, множиться в часы Константина и Алены, да, это 5-е стагоддзе. Нават специальную ставратэку Константинопольскую зрабілі, она называется Лімбургская, вось, дзе яны поделили крыж Христова, які знайшла імператрыца Алена, да, маці Константина, якая знайшла, так сказать, у Иерусалиме на Голгофе этот крыж, и она, значит, великую частку покинула в Иерусалиме, а перекладины, значит, она повезла у Константинополь. И по дороге от этого крыжа там покрышечку, так сказать, отрезали и покидали там, где засновывали монастыри. Таким чином довезли до Константинополя. Но с кровью Христова только одна. Ну, вось і раскрываецца пэўныя сакрэты. Ну, дзе набыць кнігу ўжо сказалі, у Акадэм-кнізе, калі ласка. І ў выдаўца. І ў выдаўца таксама. Так, Саша Пляшевіч, спадар Сергей, дзякуй за кнігу, цяпер чытаю яе, вельмі цікавая. Ну што ж, дзякуй вялікі, спадар Сергей. І зараз покажу, каб да. Вось такая кніга, каб ведалі вот так вот візуальна, што шукаць, калі прыйдзеце ў Акадэм-кнігу. Сергей Тарасаў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. І спадзяюся, што прэзентацыя гэтай кнігі адбудзецца ўсё ж такі не толькі ў Мінску, але і ў іншых гарадах Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам.